У апавяданні Максима Лужаніна добры хлопец Дик коціка завуць Хама, таму што ён любіў заўсёды нешта ўкрасці са стала, а сабачка Дик яго акуратненька адносіў ад месца злачынства. А адкуль пайшло вось гэтае паняцце хам, весці себе па хамству? Ребята, Хам – гэта біблейскае імя. У Ноя было 3 сыны – Сім, Хам і Афет. Памятаеце, Ной – это той біблейскі персонаж, якому Господь Бог сказаў пабудаваць вялікі карабель, каўчэг, на які можна будзе вызваліцца ад вялікага патопу. Таму што людзі на зямлі дапатопныя, яны так і называюцца, яны жылі да патопу біблейскага. Яны спаскудзіліся вельмі, таму што былі здаравенныя, здаровыя, ніколі не хварэлі. І зараз, дарэчы, археолагі знаходзяць косці і чарапы гэтых людзей. Рост іх быў каля 3 метраў, а то і вышэй. І вось такія чарапы, галовы такія ў іх былі. Яны спаскудзіліся, таму што не хварэлі, не жылі па некалькі соцень гадоў, нікога не баяліся і Бога не баяліся. І здарыўся патоп. Дык вось пасля патопу аднойчы Ной насадзіў вінаград. Зрабіў з яго віна і, на жаль, крыху перабраў з віном, напіўся. І, мабыць, яму з-за гэтага стала вельмі жарка, ён голы пайшоў спаць у шацёр. А ў гэты час яго сынулька Хам, праходзячы каля шатра, убачыў бацьку там голым, а, мабыць, ён п'яны ось так вот расхрыстаўся, і Хам пасмяяўся са свайго бацькі. Пасмяяўся. Мала таго, што ён пасмяяўся з дарослага чалавека, са свайго бацькі, дык ён яшчэ пайшоў і хацеў, каб разам з ім пасмяяліся яго браты Сім і Афет. Аднак гэтыя хлопцы, ну не хлопцы, ўжо мужчыны, таму што яны жанатыя былі, і жонкі былі, яны па-іншаму паступілі са сваім бацькам. Значыць, яны ўзялі пакрывала, а ў старажытнасці па біблейскіх паняццях нельга было бачыць сваіх бацькоў голымі. І вось яны спінай пайшлі ў шацёр, трымаючы пакрывала, і голага свайго п'янага бацьку накрылі гэтым пакрывалам. Калі Ной ужо працвярозіўся, і яму браты расказалі, як павёў сябе Хам, ён не даў Хаму благаславення. Дакладней, ён сказаў, што «А ты будзеш рабом у Сіма і Афета». З біблейскага пункту гледжання «ты» – это ты, і твае патомкі будуць рабамі у другіх народаў. Вы бачыце, адкуль пайшло это хамство? Это людзі, якія не паважаюць акружаючых. І ў першую чаргу дарослых людзей, якія старэйшыя за іх.